Маці родная, маці моя, покуль буду жывая на свеце, покуль голас мой будзе гучаць, покуль вёсны, адетыя ў кветень, буду сэрцам гарачым страчаць, покуль сонца нязгаснага промні, покуль месяца бляск бачу я. Ты са мной, буду век цябе помніць, маці родная, маці моя. Ты на шчасце мяне нарадзіла, над калыскай спявала начамі, каб я дужай і смелай хадзіла, смела мерала далі вачамі. Дзякуй, маці, што мне падарыла ты любоў да зямлі маёй роднай, дзе усміхаецца сонца так міла, дзе бягуць хвалі рэк мнагаводных, дзе гамоняць вятры на прадвесні з маладой сакавітаю рунню, дзе звіняць салаўіныя песні, лес іграе на тысячах струнаў. Не бракуе на працу мне сілы, не згінаюся ў цяжкасцях я. Гэта ты мяне ўсім надзяліла, маці родная, маці моя.